беларускім дзяржаўным універсітэце дадзены старт юбілейным мерапрыемствам, прымеркаваным да стагоддзя Альма-Матер. Адной з першых значных падзей стала міжнародная навукова-практычная канферэнцыя «Роля універсітэцкай адукацыі і навукі ў сучасным грамадстве» да стагоддзя беларускага дзяржаўнага універсітэта, якая адбылася 26-27 лютага 2019 года на базе гістарычнага факультэта. Навукова-практычнае мерапрыемства прымеркавана да стагоддзя прыняцця дэкрэта Цэнтральнага выканаўчага камітэта Савецкай сацыялістычнай рэспублікі Беларусь ад 25 лютага 1919 года. Об открытии у Минска университета, который в правовом и организационном плане оформил факт створения Белорусского державного университета. Пленарное посяджение и праца секций прошли у историчном будинку дома номер 1 БДУ, где в 1920-е годы размещалось правление университета и университетская библиотека. Жил первый ректор БДУ Владимир Иванович Пишета, велися занятки со студентами. Сегодня тут базируется историчный факультет. С приветственным словом до удельников конференции звернулся ректор профессор Андрей Король. И он отзначил, что международный форум открыл юбилейную программу святкавання ў 2021 годзе 100-годзе БДУ. Падкрэсліў важнасць гістарычнага дакумента дэкрэта ЦВК ССРБ аб адкрыцці ў Мінску універсітэта, што паклала пачатак фарміраванню айчыннай адукацыі, навукі і грамадства. Дэкан гістарычнага факультэта прафесар Александр Кахановскі агучыў прывітанні ў адрас удзельнікаў канферэнцыі супрацоўнікаў універсітэтаў, якія паступілі ад універсітэтаў-партнёраў з Беларусі, Расіі, Славакіі. Працы канферэнцыі прынялі ўдзел звыш 170 навукоўцаў з Беларусі, Расіі, Польшы, Германіі, Славакіі і Турции. Подчас секционных посяджений удельники оценили достижения Белорусского державного университета за 100 годов его існавання у навуковой, адукацыйнай и культурной сферах нашей краины. Вызначили ролю и место БДУ у сусветной академической супольности. Обмерковали стратегии развития и методы удосконаления сучасного университета у будущине. И сапраўды, за маль вековую историю Белорусский державный университет вырос у найбуйнейший у нашей краине адукацыйный, навукова-даследчий и инновацыйный центр, у стенах якого прошли подрыхтоўку больше за 160 тысяч выпускников. У тым ліку для замежных дзяржаў. Так што удзельнікам канферэнцыі было што абмеркаваць. Форум уяўляе сабой адно з першых мерапрыемстваў па падрыхтоўцы да святкавання стагоддзя Беларускага дзяржаўнага універсітэта, якое пройдзе ў 2021 годзе.